У эфіры рацыя вядоўца Яўген Валошын. Наш госць, ці сапраўдны агент 007, калі верыць пэўным расследаванням. Ці такі вось канструктыўны, важны грамадскі дзеяч Беларусі, якога вывелі з ценю не па ягонай волі. Вітаю Мікіту Забугу. Вітаю, шановний господар Євген, вітаю, шановні глядачі і слухачі. Живе Білорусь! Жыве вечна. У пачатку жніўня 23 года, калі адбываўся з'езд Ціханоўскай, галоўны гадавы з'езд, там канферэнцыя «Новая Беларусь», гэтую ідэю пашпарта Новай Беларусі выставілі як галоўная перамога года, галоўнае дасягненне. Вы можаце шчыра сказаць, хто прыдумаў гэтую ідэю? Там Ціханоўская, Вячорка, Кавалеўскі, ці наўпрост вы? Ну, ідэя была моя. Я звярнуўся з этой ідэі да кабінета. Ось, і юридична рада мяне падтрымала з этой ідэі. Мы 2 года шчыра працавалі з ёй. Хто, скажыце, калі ласка, увогуле візуальны бок увогуле гэты ствараў, выгляд гэтага пашпарта, там старонкі і гэтак далей. Это геральдычная рада ці это там кабінет? Не, ну, безумоўна, это геральдычная рада, пра гэта сам кабінет казаў. Геральдычная рада – это ж шмат людзей, это асноўных чальцоў, такіх асноўных 8. У наступны момант 7, але сяброў іх шмат, іх каля 50. Это разнастайныя пісьменнікі, паэты, гісторыкі, нумізматы, розныя эксперты. То бок ідэю вы прапанавалі. Пашпарт гэты па сутнасці зрабілі вы. А я вось у гэтым расследаванні там вот БРЦ чытаю са спасылкай на Франака Вячорку, а гэта шэф гэтага атачэння Ціханоўскай. Сябры, давайте казаць вось прама зараз, так, без там дыпламаты і без гэтых гульняў. Гэта галоўны іхны атаман сказаў, што ў іх з вамі, з Забугам, непрацоўныя адносіны. Як гэта разумець? Ну, гэта больш напэўна, пытанне да спадара Франака, тому што я спадзяюся, проста гэта вырвана з кантэкста, і інакш я не ведаю, як гэта расцэньваць. І датычна гэтага пашпарта, раз гэта з такой помпай у жніўні 23 года нам паведамілі, вось будзе пашпарт Новай Беларусі. Калі вы прапанавалі атачэнню Святланы Ціханоўскай гэтую ідэю? Ну, глядзіце, у нас протокола зафіксавана, мы перадалі пашпарт у сакавіку 23-го, это ўжо быў узгоднены пашпарт з Еўракамісіяй. Бок мы узгаднілі ўсе міжнародныя стандарты, авіцыйныя стандарты, неабходныя для біяметрычных пашпартоў. Тая версія апошняя, якую мы прапанавалі, яна дастойная, яна Еўракамісія высока ацаніла яе, у іх там свой ёсць аддзел па візам і пашпартам. Таму, можна сказаць, з сакавіка 23-го года мы перадалі, вось, і на працягу гэтага часу яны фактычна маглі пачаць друк, пачаць заказваць матэрыялы. Я тут падлічыў, ад моманта, як вы прапанавалі гэтую ідэю атачэнню Ціханоўскай, прайшло год і 2 месяцы. Даруйце, калі ласка, шаноўная публіка, папраўце ў каментарах. Год і 2 месяцы – гэта вельмі шмат, калі мераць увогуле электаральнымі цыкламі. І чарговы праект завалены. Вось што я бачу на сённяшні момант. Завалены, дыскрэдытаваны. Вы ведаеце, мы ведаем гэтыя схемы па дыскрэдытацыі нейкіх праектаў. Спачатку такая вот піар-нагода, піар на чымсьці, значыцца. Плануецца заява пра намер. Потым нічога не адбываецца, людзі гэта бачаць, расчароўваюцца, гэта называецца дыскрэдытацыя. Даруйце, я не толькі вам задаю пытанні, але свае меркаванні выказваю. Ну, слухайце, Кавалеўскі казаў нешта такое, што не было нейкага кода краіны, чаго ты тады за эту справу браўся? Ты ж дыпламат, відавочна, што там няма кода краіны, так, што это беларусы у выгнанні па вялікаму рахунку, вялікая колькасць беларусаў. Но няўжо вы думаеце, што вот была перспектыва такі пашпарт зрабіць, каб ён яшчэ быў эфектыўны? Калі мы кажам только пра код, то ясна, гэта праблема, но гэта, скажем так, перадольная праблема. Таму што існуе шмат іншых прыкладаў, калі код краіны рэальна не прысутнічае і
не зарэгістраваны у краінах Аб'яднаных Нацый, але ў тым у той же самы момант пашпарты лічацца як трэвел дакументам. Ну, ёсць самыя экзатычныя варыянты. Умоўна, той ж самы Цібет, да, дзе гэты пашпарт прызнаецца той же самай Індыяй. Мала ці многа, але, прабачце, 1,5 мільярда людзей прызнаюць пашпарт, да. Тое же самае, ну, зараз ну, вот далёка давайце не будзем хадзіць, тая ж самая Ічкерія, так. Мае міждзяржаўныя дамовы з краінамі. Сам бачыў штамп у пашпарце чалавека з паспартам Ічкеріі, так. Тая ж самая Косава не мае кода прызнанага, але мае свабодны перамяшчэнне па ўсім краінам Шенгена. Ну, так, напэўна, вот недавно яны аб'явілі, да, там, таму той ж самы Тайвань, адзін з самых крэпкіх пашпартоў сусвета па прызнанні, таксама ТВХ код не прызнаны. То бок, яшчэ раз кажу, гэта справа палітычнай волі. Я не кажу, што будзе лёгка, але ў той ж самы момант у нас вялікія дыаспары, у нас ёсць свае тыя ж самыя амбасады. Разумееце, паспорт — это ж не просто пашпарт, это не только забяспечвае свабоднае перамяшчэнне, гэта ж яшчэ і ну, пачнем з галоўнага, што такое геральдыка, да? Гэта свой-чужы. То бок, калі ты маеш ужо ў руках пашпарт, ты ўжо свой, ты ўжо бачыш вольнага чалавека, да? І гэта вельмі важна для іншага, гэта бачыць. І нават калі нас прызнае адна краіна сусвета са 190, гэта ўжо пашпарт, гэта ўжо не чытацельскі білет. Для чаго гэты пашпарт новай Беларусі? Многія не разумеюць. Ну, глядзіце, я ўжо паўтаруся, што пашпарт гэта не проста дакумент, гэта трэба глядзець больш глыбей. Калі ў цябе ёсць свой нацыянальны пашпарт, то, па-першае, ты паказваеш іншым, што ты свой. Ён цябе, ну, груба кажучы, нават грэе. Ты бачыш, што уладальнік гэтага пашпарта, ён свой, ён вольны чалавек, ён свабодны, ён у супраціве. Разумееце, цяжка тлумачыць людзям, якія не сутыкнуліся з такімі банальнымі рэчамі, напрыклад, у першыя месяцы вайны, калі ты едзеш праз блокпасты, і, ну, напэўна, вы ездзілі, вы ведаеце гэта, і калі цябе спыняюць беларускім пашпартам і бачыць эту вот сімволіку савецкую і перадзёргаюць затворы і ставяць цябе на калені, то ты як бы па-іншаму пачынаеш думаць. Да, як на гранату глядзяць на гэты пашпарт у некаторых месцах. Для мяне пашпарт і сімволіка вельмі важна. І яшчэ раз падкрэслю, у нас сёння найлепшыя умовы. У нас ёсць свая краіна дэ юрэ, у нас ёсць свая тэрыторыя. Яна часова акупавана, таму мы выпускаем свае пашпарты па прыкладу іншых краін. Гэта праект для рэжыма вельмі такі адчувальны. То бок гэта не болтаць там, у лабірынт слоў заганяць і славеснай белетрыстыкай сваёй, да? Это рэальны праект, які можа падрываць легітымнасць самого рэжыму. Раскрылі вашу асобу, назвалі вас, ну, такі вот не назвалі наўпрост, намекнулі, што вот Мікіта Забуга агент. Для чаго? Ну, па-перша, неяк смешна выглядае намёкі на агента. Там, ну, в маім узросце то ўжо як бы агентам быць, ужо, напэўна, трэба рэзідэнтам быць. Палкоўнікам, як мінімум, так? Ну так, так. Па-другое, неяк так вельмі глыбока абураць, то бок такі глыбокае абурэнне рэзідэнт павінен быць. Усё жыццё працаваць на беларускай ніве, сябраваць з самымі найлепшымі светлымі людзьмі, пісьменнікамі, паэтамі. І зараз выкрывацца, ну, я не па шчырасці не бачу ніводнага агента, які дае потым інтэрв'ю. Хаця не, бачу этих, хто там в Солсбері атраўліваў, забув їхні імёны.
Мишкин и Козлов, что-то такое, а Башаров и что? Башаров, да, не давали, да. Но это было смешно, конечно. Академія МВД, зареєструвався у РОВД, ну все ж зрозуміло, пазли сложилися. Тут же накид нейких фактів, видернутих просто з контекста, некі кампанії, які вже там не існують, і, ну, максимально не існують, мене там уже не існує, так, там акції вже давно за, е, заарештовані. Я нават, якщо по щирості, я нават не ведаю, що там відбувається. Не написали одну вельмі важную рэч, што акрамя акадэміі муз, гэты значыцца агент 007 яшчэ скончыў адзін з самых прэстыжных універсітэтаў на планеце зямля. Оксфордскі універсітэт, раскажыце пра сваю адукацыю. Я вучыўся ў беларускамоўнай школке, першапачатковую беларускую школку скончыў, потым скончыў ліцэй нумар 1 у Гародні, з медалём скончыў, і потым паступаў у акадэмію МВД той час, калі, ну, дарэчы, быў вельмі высокі конкурс. Ну, па шчырасці, напэўна, я б не смог туды паступіць, таму што конкурс быў 7-8 чалавек на месца. Не то што ў Оксфордзе. Прапрацаваў, як я ўжо казаў, год і 3, напэўна, месяца ў розыске вадзіцеля скрыўся мест ДТП, і ўжо паралельна вучыўся адразу паступіў тайна ў літоўскі універсітэт права. Зараз называецца Мікола Ромер. Яго скончыў магістратуру, таксама моя праца да сённяшняга часу ў бібліятэкі ляжыць, я закончыў на 10-ку яго, потым скончыў магістратуру в Оксфордском універсітэце па фінансам, і зараз таксама, дарэчы, вучуся, жонка адправіла, кажа, ідзі ты далей вучыся лепш, чым... Зараз вучуся таксама ў Оксфордском універсітэце на праграме Executive MBA. Вот апошні год застаўся. Пішуць, што вы бізнесовец, вы маглі б расказаць? Таму што я гляджу на гэты помнік каштуе ўсталяваць яго мінімум 30 000 еўра. Што вы можаце, вы мульціміліянер, не мульціміліянер, што ў вас за бізнес? Ці можаце пра гэта шчыра сказаць? Ну, як вам казаў сябар, па-першае, я багаты духоўны чалавек, наш кажуць, ты багаты, я багаты духоўны. Ну, я працаваў у сферы будаўніцтва, у сферы, скажем так, real estate. Як сахашчык. Ну, я думаю, не зусім. У меня была вельмі вузкая спецыялізацыя, займаўся землямі. То бок у Літве 20 гадоў занимаюся адным і тым жа. Меняю назначение земли, там будую на іх, ці беру подрядчиков. Я думаю, что сахащикам трошку там іншая тема. Я ведаю, чим займаецца сахащик. І плюс мне было цікава фінансавыя тэхналогіі. Я сканчваў калісьці гарвардскую праграму па фінансавым тэхналогіям. Таксама ў Оксфордзе я сканчваў. І я адзін з азнаўпаложнікаў такая платежная сістэма Kevin ёсць. Вось это звязана з open banking. Таму вот. Але зараз я там дакладна просто silence investor, silence shareholder. Мікіта, но все-таки журналісты яшчэ накапалі незручных момантаў, і іх перадалі кіберпартызаны, а кіберпартызаны, як мы ведаем, можна на ікону проста іх вот размяшчаць і святымі прызнаваць. Ну як это яны на вас, на чалавека, які, ну не ўсё можна раскрываць, які многім дапамагаў у тым ліку фінансава, і ва ўкраіне ў тым ліку. Ну як это яны взялі вас, вот, пра вас такую інфармацыю, як вы мяжу з кім пераязджалі, там 300годдзі таму, што вы там сканчвалі, дзе працавалі, ну як вот это зразумець? Так, я згоден з вами, Евген, што сёння можна вот такія key points накідаць, так, там, Акадэмія МВД, расследаванне, кіберпартызаны. Дарэчы, кіберпартызаны адказаліся ад таго, што яны займаліся расследаваннем. Я вам больш скажу, прадстаўнікі перада мной прабачыліся за гэта, і я не ведаю, трэба звяртацца да іх, як это адбылося, і тут ці ад іх эта інфармацыя пашла, ці не ад іх, то это ўжо не ведаю. Не буду зараз на гэты конт спекуляваць, трэба да іх звяртацца.
Ну, расследаванне напісана было, што адна з вашых фірмаў была наўпрост зарэгістраваная ў будынку МУС. Нагадайце, які там адрас? Что-то ленінскае там нешта, так? Ну, я сегодня уже на память помню этот адрес, это Ленинская, 73. Я присылаў і вось аўтару гэтай статьі артыкула я прысылаў фото да сённяшняго часу той же самы будынак суседні з нумарам Ленинская, 73. Напэўна, 10 год назад ён быў, ну, у адным скупе, у адным пад адным блокам, і таму ён сам кажа, што іншыя кампаніі таксама там былі зарэгістраваны. То бок, ну, хаця бы логіку трэба было звязаць, то бок, каб ну, і ўвогуле нават я не ведаю, на кого гэта разлічана. Я не чуў пакуль што ў Беларусі, каб можна было ў зданні паліцыі, міліцыі зарэгістравацца. Ну, вы таксама, Мікіта, зразумейце людзей. Людзі пачыталі расследаванне, ну точно агент. І я таксама падумаў, ну вот выкрылі, малайцы. І я пачаў звязвацца, наводзіць даведкі. Я пачаў звязвацца з людзьмі з вельмі добрай рэпутацыяй, назваць зараз не магу. Надмагільныя помнікі сваякоў па-беларуску падпісаныя. Ну, кажа, что-то 2 плюс 2 не складывается, так? Добра, допустим, легендирование такое, агент экстра-класса, так? На Майдане ў 2014 годзе Забуга укараніўся, улез у Майдан, агент 007. Пратэсты 2020 года, акцыі ў Літве, па самым перадзе ідзе, атрымліваецца агент, засвяціўшы дзяцей, там, чальцоў сям'і, на самым перадзе з чырвона-белым сцягам агромістым нясе Забуга. Ну, вось гэта легендирование, я хочу вам сказаць. Значыцца, раскопкі парэшткаў Каліноўскага у Вільні на раскопках Забуга. Ну, вось гэта, слухайце, калі сыходзіць, што это КДБ, ну, дык нармальныя ребята, это КДБ. Усталёўкі шыльдаў і помнікаў, а это агромістыя грошы. Я просто сутыкаўся са спецыфікай і нашым нацыянальным дзеячам, і там Мікіта Забуга. Ну, спадарства, рабіце высновы самыя, вы пачулі меркаванні, усе людзі, беларусы ў цэлым, людзі мудрыя, цікава вашыя высновы пачытаць у каментарах. Рацыя. Па-першае, трэба, як там, кожнай спецслужбы задачу возглавить движение, то я як бы возглавлял. І на Майдане дупу морозив мінус 20, мінус 30, і, ну, всюди возглавлял, разумеется, это важный процесс. Але в этом расследаванні быў адзін вельмі важкі аргумент, так? Значыцца, літоўская кампанія, як это правільна пачытаць, Гарсу Пасауліс, так? А якая павінна была друкаваць гэтыя пашпарты. Выявілася, што там ёсць след кашелька Лукашэнкі Шаўцова. Слухайце, там такі нармальны адсотак акцый. Слухайте, ну это уже аргумент, даруйте. Что вы можете на это сказать? Ну, видите, знову же не хочу быть адвокатом этой компании, потому что опять начнут там связывать с некими речами, искать изюм в одном месте. Я одно скажу, что на мое особистое уражение, ну я про Шевцова доведався вот с этого репортажа. На мое особистое уражение, ну, некий человек, які отсидел за режимом, там, некалькі год, я так разумею, да, там, за некую коррупцию, там, за некий кражу стройматериала, я там читал в Венесуэле, там, нечто там, некие мутные истории, я думаю, это просто связанные со зливом. Ось гэты человек уже нават не жыве, так разумею, у Беларусі. І дастаюць гэты старые, ты поношенный, не хочется сказать, использованный, давайте назовем это башмак, и пачинаюць яго показывать, рассказывать про яго, что дочка гэтай кампании рабіла галаграммы. Ну так, это частка, скажем так, пашпарта, такая кругленькая, ну они розные, это один из элементов бяспекі, скажем так. І гэта все можа выдаць інфармацыю по беларусам. Ну вот
Ви можете мені розказати, у чим сувязь, яким чином? Праз голограму будуть праз Bluetooth видавати дадзені білорусів, ці праз Wi-Fi? Ну, от яким чином? То бок, організація ніяк не відноситься до персонализации, до друку, до нанесения даденных на поликарбонатную сторонку, да? Не з'являється самой організацією, то бок це не йде дочка дочки, розумієте? Некий старий кошельок, його треба ще перевіряти, він ще кошельок. Я навіть не ведаю, чи він санкційний список. Треба це все ще раз переглядати. І ось це все зав'язується в один клубок. Ясно, що Микитка з'являється, напевно, зв'язним, я так розумію, за тим Шевцовим, ну, з КГБ. Правда, Микитка 4 года не був у Білорусі і ну, навіть на поховання батьки не змог поїхати у прошлом году. Ну, це не важно. Ось, він скінчив Академію МВД, мав там бізнес, да, там, мовно, до війни. І все пазли сложилися для простого чоловіка. Што тычыцца кампаніі Гарсу Пасауліс. Якім краінам яны рабілі пашпарты? У вас ёсць такія звесткі? Я зараз по памяти не вспомню, але іх дакладна каля 30, это розныя краіны. То бок і Сінгапур, і Колумбія, Шрі-Ланка, пэўны час там яны рабілі, былі датычныя да праекта Малдовы, Грузіі, нават Талібану рабілі. Так. Я сам листал этот паспорт, думаю, что такое в обратную сторону. Тому шмат краін, ну просто шмат, і Зімбабве, Конго, Киргизстан, зараз не помню. До речі, калі спадар-расследователь кажа пра супярэчлівую іхнюю рэпутацыю, то ён сам даваў прыклады судоў, і ў іх 100% выйгрыш у арбітражы. Таму я б на яго месцы задумаўся перад тым, як накідваць одну справу на вентилятор. Рация. Слухайце, ну мне б такое да вас простае пытанне. Вы зараз самі пабачылі, што адбываецца. Вот быў адзін праект, вот это вот Святлана Ціхановская перспектыўна сустракалася з такімі сур'ёзнымі людзьмі. Няма выніка, які можна памацаць. Зараз прайшлі выбары ў каардынацыйную раду, прагаласавалі тысячы ўсяго толькі людзей, тысячы. Ну, значыцца, няма сэнсу галасаваць, і калі трэба будзе мяняць там лідары дымсілаў, так? Вот ужо ж электаральны цыкл заканчваецца. Так все адно беларусы не галасуюць. І мяняць не трэба, вынікаў няма, ўсім добра. Рэжыму, захаду добра, што яны такую цацку, такі маюць інструмент, зробяць, што ім скажуць. Ну, мне цікава, вы зразумелі маё стаўленне. Камусьці яно можа падацца радыкальным, а беларусы ўнутры краіны мяне зразумеюць. А што вы думаеце пра вот это атачэнне Ціхановскай, там каардынацыйную раду і гэтак далей? Глядзіце, якая сітуацыя. Я лічу, што я заўсёды працаваў на аб'яднанні. То бок аб'ядноўваў гісторыкаў, там усіх светлых людзей, каб геральдыстаў, каб, напрыклад, зрабіць сістэму нацыянальных узнагарод. Я разумеў, як гэта важна. Што сімвалізм яшчэ не зразумела, што першае, курыца ці яйцо, сімвалізм ці прыход да нацыянальнай ідэі. Таму што, глядзіце, людзі выйшлі, мільёны людзей выйшлі з чырвона-белымі сцягамі паказаць свой чужы. Яны, думаеце, яны ведалі, хто там, што яго там Душэўскі прыдумаў ці нешта іншае. Яны хацелі абазначыцца свой чужы. Таму я працаваў заўсёды на аб'яднанні. Для мяне таксама горка бачыць, што адбываецца. Я бачу у Координаційній раді цікавыя блокі, цікавыя партыі, напрыклад, тая ж самая Воля. Яна, ну, мы жывём такі сёння час, калі размаўляе толькі сілай. Разумееце? Толькі сілай. Ну, гэта можа дрэнна гучыць, але со слабым не размаўляюць. Я помню,
читав успаміны афіцера Беларускай Народнай Рэспублікі, які пісаў, што пры рыжскай дамове яго нават не запрасілі ў сенцы. То бок Украіну запрасілі, вырашалі, калі тэрыторыі, бо яны мелі армію. А беларускую дэлегацыю Беларускай Народнай Рэспублікі нават у сенцы не запрасілі. Таму, ну, шаноўныя, давайте праўдзе ў вочы глядзець. Калі мы не будзем мець нацыянальны супраціў, калі мы не будзем мець сілу, з намі ніхто размаўляць не будзе, зноў без нас усё вырашыць, але ўсё без нас. Як вы лічыце, што будзе ў нашай краіне? Час небяспечны. Мы разглядалі сцэнары, калі ў расейцаў справы ідуць дрэнна, ядравая правакацыя з тэрыторыі Беларусі, каб ударылі не па Крамлю, а па Беларусі ў першую чаргу. Варыянт з вайной, што все-таки маскалі палезуць на тую ж Балтыю, дзе вы знаходзіцеся зараз. Ну, альбо варыянт стагнацыі, што все застанецца як ёсць, краіна вынішаецца, няма добрых варыянтаў. Што будзе, на вашу думку? Калі пачалася вайна, я адразу зразумеў, што вот мы сядзелі з сябрамі, адзін сябар такую метафору сказаў, што ўсё, яны папалі нагамі ў жыр. То бок для нас было зразумела, што это пачатак канца. І ўся храналогія паказвае, што гэта, ну, добрая гульня пры дрэннай сітуацыі. І што пра яго ўспомніў, чалавек звоніць. І я, вы помните, як пачыналася все, да? Мы вам 3 дня даем, все, там, вот вам кевлары, каски, все, перекрестили, все выехали, ніводного амбассадора, потом, ну вот, трымайте джавелины, потом, только не там, не, только не летальное, потом, только не стрелять, только ніякіх больше. Потым, карацей, доходит до того, что ўжо стреляюць, атакамсы ёсць, по тэрыторыі дазвол ёсць, самалёты ёсць. І зараз я бачу, што канцэпцыя самого краін НАТО пабудавана такім чынам, што яны да гэтага прыходзяць і ўжо прагаварваюць, што вайну без паразы России спыніць нельга. А параза России не адбудзецца, калі вайна не будзе на тэрыторыі России, разумееце? І ўсё да гэтага ідзе. Таму я бачу, што наш беларускі інтарэс гэта сёння гатовіцца да гэтага. Гэта мне вот падабаецца, значит, программа блока воля. Іх першым пунктам ідзе гэта арганізацыя беларускай вызвольнай арміі, беларускага нацыянальнага супраціва. Без яго, яшчэ раз, нічога не адбудзецца. Пакуль мы самі не будзем сіла, пакуль мы не згартуемся, я не кажу зараз гартавацца там аб'ядноўвацца з неаб'ядноўчымі. Я маю на ўвазе аб'ядноўвацца актыўным людзям, якія гатовы да дзеянняў, а не да гэтай славеснай белетрыстыкі, лабірынта слоў там і так далей. І такія людзі з лабірынтам слоў павінны быць. Але калі толькі на лабірынце слоў все будуецца, без рэальных дзеянняў, то нічога нам добрага не будзе чакаць. Тады ўсё, яшчэ раз, як я паўтаруся, тады ўсё вырашыць, але тады, ну, як бы, ну, не крыдуйце, вырашыць без вас. Без вас. То бок падзеляць, зробяць яшчэ адзін Брэст-Літоўск, Рыжскую дамову. Ну, это ўжо гісторыю мы праходзілі. Трэба мець сваю сілу нацыянальную. Трэба рабіць нацыянальны супраціў. Але ўжо відавочна, што немагчыма зрабіць это нацыянальны супраціў за межамі Беларусі, калі няма палітычнай волі канкрэтных дзяржаў, той жа Літвы, той жа Польшы, нават Украіны. Няма палітычнай волі стварыць там беларускае вызвольнае войска, паспрыяць, таму што людзі ёсць, тысячы людзей, людзі ёсць, палітычнай волі няма, нічога зрабіць немагчыма. Калі зменіцца сітуацыя, падыход захада. Па-мойму, яны зараз наступаюць на тыя ж граблі ў 5-й раз. Ну, я яшчэ раз сказаў, помніце, я ўжо паўтаруся, в Украіне тоже было только нелетальное оружие. Только ничего не делаете. Просто помираете и все. Глядите,
Па-першае, ніхто не можа нам запрэціць патрыётам Беларусі гартавацца і рабіць нацыянальны супраціў. Гэта наша суверэннае права. Так, ёсць пэўныя непаразуменні з краінамі, у якіх знаходзяцца дыаспары і так далей. Але гэта трэба, як сказаць, гэтую напругу трэба здымаць. Трэба даносіць звычайную думку тым жа літоўцам, тым жа палякам, што без свабоднай Беларусі не будзе вольнай, незалежнай Польшы. Гэта пастаяннае будзе, ну, это як умоўна, у мяне сусед за акном, ну, не ведай, што ад яго выкінуць, то коктейль Молотова мне закіне, то яшчэ нешта. Это тое ж самае. Таму я ўжо жартаваў, там, дасылаў палітыкам літоўскім смс-кі, што вы ж только не рабіце там, ну, падмуркі крэпкія пад гэтымі заборамі, што вы ставіце. Там, ну, каб разборныя былі, бо нам трэба ж іх падняць і будзе і перанесці там, умоўна, там, пад Смаленск туды і так далей. А калі не жартаваць, то я, канешне, ну, здзіўлены гэтым высілкам агромным, да, пабудаваць паміж намі там колькі з Польшай, там 500 мільярда, да, там накіравана грошы на то, каб пабудаваць плот. Так можа лепш інвеставаць гэта ў беларускі супраціў, і каб гэты плот ужо будавалі мы разам, але ўжо на іншай тэрыторыі. Бо пытанняў шмат, насамрэч шмат, і трэба, калі, яшчэ раз паўтараюсь, калі ёсць напруга, просто трэба размаўляць з гэтымі краінамі. Вот і ўсё. Но час пакажа, што беларускі нацыянальны супраціў, ён спатрэбіцца, таму што гісторыя паказвае, што шмат беларускіх, прабачаюся, у тым ліку і беларускі, вот беларускі батальён у Літве, да, ён існаваў і добра змагаўся, 55 беларусаў атрымалі крыжы Вітаўта, Віцязя, прабачаюсь, это, ну, эквівалент нашай ордэна пагоні. Таму шмат такіх прыкладаў. Тая ж самая армія Галера, якая фармавалася на тэрыторыі Аўстра-Венгрыі, да, Францыі. Вы ж думаеце, Пілсудскі нарадзіўся просто так, там вот сразу маршалкам стаў? Нет, это ўжо сфарміраваныя арміі на тэрыторыі іншых краін. Таму мы прыйдзем все равно заканамерна мы прыйдзем да стварэння беларускай вызвольнай арміі. Я ў этом упэўнены. Ведаеце, Мікіта, ну, можа быць і такое, што тое, што раскрылі вашу асобу, а вы былі ў цені, што гэта не проста так, а Божая воля. Шаноўная публіка, напішыце, калі ласка, ў каментарах, што думаеце датычна нашай гутаркі. Да сустрэчы.